У якой атмасферы ў Менску праходзіць фестываль надзеі з удзелам блізкага сябра Дональда Трампа, якія навіны чакаюць Лукашэнку перад будучым трыбуналам, а таксама якія музеі. Варта наведаць у гэтыя выходныя, раскажам у сённяшнім аб'ектыве. Я, Віталь Бабін, вітаю спадарства і запрашаю на суботняе выданне. Хор з амаль 1500 удзельнікаў, сімфанічны аркестр, сусветныя беларускія выканаўцы, паслання пра любоў і мір ад Фрэнкліна Грэйма. На Чыжоўка-арэне ў Менску праходзіць фестываль надзеі. Удзел у ім бяруць пратэстанцкія цэрквы, але ні трансляцыі, ні шырокага асвятлення гэтай падзеі ў дзяржаўных медыях няма. Працягне тэму Ірына Драфійчук. В эти теплые майские дни гостеприимный Минск принимает нас всех. Так распачаўся фестываль надзеі на менскай Чыжоўка-арэне. А генеральная рэпетыцыя, што адбылася ўчора, сабрала больш за 7500 чалавек. На сцэну па чарзе выходзілі музыкі і прадстаўнікі цэркваў. Благослови, чтоб мы не страшились ни в чем противников. Учора ж з асаблівым удзельнікам фэсту, славутым амерыканскім прапаведнікам Фрэнклінам Грэямам, сустракаўся Лукашенка. Падчас сустрэчы ён не толькі папрасіў замаліць ягоныя грахі, але і заявіў пра новы брэнд Беларусі. Это наш бренд. Мы гордимся, что у нас межконфессиональный мир, и поэтому вы можете за своих протестантов, наших протестантов, не беспокоиться. Паводле Лукашэнкі ў краіне дзеюць 850 пратэстанцкіх грамадаў. Пры гэтым міжканфесійная група «Хрысціянская візія» да пачатку перарэгістрацыі рэлігійных арганізацыяў, праведзенай летась, налічвала 931 такую суполку, то бок 8 дзясяткаў з іх зніклі цягам году. Сама сістэма гэтага і перарэгістрацыі вымушанай, яна і прывяла да таго, што многім прыйшлося проста прыняць рашэнне перастаць існаваць і перастаць дзейнічаць. Не спыняецца ў краіне і ціск на прадстаўнікоў розных канфесіяў, апроч бадай праваслаўнай царквы, ад арыштаў пастыраў да закрыцця цэркваў і нават зносу іх будынкаў, як у выпадку царквы «Новае жыццё». Таму вернікі называюць дазвол на правядзенне фэсту цудам. І самі пратэстанцкія цэрквы вельмі моцна мабілізаваліся, таму што ведаюць, магчыма, больш гэтая фортка магчымасцяў не адкрыецца. І цяпер трэба выціснуць з гэтага моманту, з гэтых 2 дзён і падрыхтоўкі да гэтых 2 дзён усё максімальна. Актывізавалася і праваслаўная царква. Яе кіраўнік Веньямін у менскай епархіяльнай управе сустрэўся з прапаведнікам Грэямам. Пры гэтым на спатканні прысутнічаў тэолаг, даследчык сектаў і новых рэлігійных рухаў Уладзімір Марціновіч. А ў сталіцы зладзілі праваслаўны хрэсны ход, прысвечаны сямейнаму дабрабыту. Ірына Драфійчук, Белсад. 37 дзяржаў ухвалілі стварэнне кіроўнага камітэту спецыяльнага трыбуналу аб злачынстве агрэсіі супраць Украіны. Адпаведнае рашэнне прынялі на паседжанні камітэту міністраў Рады Еўропы ў Кішыневе. Яшчэ ў працэсе падрыхтоўкі статута спецтрыбуналу сябра дэлегацыі Коордынацыйнай рады ў парламенцкай асамблеі Рады Еўропы Павел Латушка ініцыяваў папраўку ў рэзалюцыю. Згодна з ёю мандат будучага трыбуналу будзе наўпрост прадугледжваць прыцягненне да адказнасці вайскова-палітычнага кіраўніцтва рэжыму Лукашэнкі, уключна з ім самім. Надзвычай важна, што словы аб адказцы Лукашэнкі прагучалі з вуснаў міністра замежных спраў Украіны. Цяпер Лукашэнка і яго атачэнне разумеюць, што ні мы, ні ўкраінскі бок не блефуем. Адказнасць для дыктатара непазбежная. І ў гэтым кантэксце хацеў бы звярнуць таксама ўвагу на апошнюю заяву прэзідэнта Зеленскага пра факты падрыхтоўкі новай агрэсіі з тэрыторыі Беларусі. Гэта ключавы момант для атачэння дыктатара, у якога ёсць выбар – быць саўдзельнікамі дыктатара на лаве падсудных або апынуцца на правільным баку гісторыі. Пашырэнне мандату трыбуналу на Лукашэнку і ягоных паплечнікаў стала магчымым дзякуючы прысутнасці ў Радзе Еўропы дэлегацыі ад Коордынацыйнай рады, куды цяпер праходзяць выбары дэлегатаў. У Варшаве тым часам адбылася панельная дыскусія, падчас якой прадстаўнікі 6 з 9 выбарчых спісаў адказалі на пытанні журналістаў і самі мелі магчымасць задаць пытанні адзін аднаму, а таксама кіраўніцы выбарчай камісіі Алене Прыходзіцы. Тая зазначыла небывалыя па маштабе DDoS-атакі на сайт і платформу для галасавання.
Каля 16 мільярдаў гэта на пачатку было. Учора была велічэзная атака каля 90 мільёнаў на сервер, але яна была у параўнанні з мільярдам 90 мільёнаў гучыць можа не так, скажем, не так сур'ёзна, але гэта была адметная рыса гэтай атакі была тым, што яна была мэтанакіравана менавіта на сервер. І таму яна, канешне, паралізавала працу платформы. Запаволіла спачатку, ну і па сутнасці паралізавала. Платформа для галасавання не працавала напярэдадні цягам 8 гадзін. Цяпер гэта выправілі. Зрэшты, беларусаў, якія прагаласавалі на выбарах у Коордынацыйную раду, пакуль зусім няшмат. Станам на 15:20 16 траўня іх колькасць склала 1260. Выбары ў беларускі протапарламент Коордынацыйную раду 4-го склікання праходзяць з 12 до 19 траўня. Яны меліся распачацца яшчэ апоўначы ў гэты панядзелак. Аднак былі перанесеныя праз магутную DDoS-атаку, а таксама праз дадатковыя правяранні пасля публікацыі выдання «Наша Ніва» на 12 гадзіну дня аўторка. Да міжнародных навінаў прэзідэнт США Дональд Трамп заявіў, што пасля нядаўніх перамоваў з кітайскім лідарам Сі Цзіньпінам пакуль не зацвердзіў пастаўкі Тайваню зброі на 14 мільярдаў долараў. Ён дадаў, што не лічыць, быццам Пекін пойдзе на ваенныя дзеянні супраць Тайвану, калі ўсё застанецца як ёсць. Скажу вам нешта, зраблю маленькую навіну. Я хацеў бы, каб усе, хто вырабляе чыпы на Тайвані, пераехалі ў Амерыку, бо, шчыра кажучы, гэта найлепшае, што можна зрабіць. Скажу так, я не хачу, каб нехта абвяшчаў незалежнасць. І, ведаеце, мы павінны былі б праляцець 9,5 тысяч міляў, каб ваяваць. Я гэтага не хачу. Я хачу, каб яны супакоіліся. Я хачу, каб Кітай супакоіўся. Напярэдадні завяршыўся трохдзённы візіт Трампа ў Кітай. Амерыканскі лідар назваў Сі Цзіньпіна сябрам і вялікім лідарам, а яшчэ хваліўся заключанымі гандлёвымі угодамі. У сваю чаргу старшыня КНР адзначыў, што Амерыка і Кітай павінны быць партнёрамі, інакш супрацьстаянне абернецца шкодаю для абедзвюх краінаў. Асобнае пытанне — Тайвань. Кітай лічыць яго сваёй тэрыторыяй. Сам Тайвань выступае за незалежнасць. США ж рэгулярна прадаюць Тайваню амерыканскую зброю. Пасля візіту Трампа Кітай наведае Пуцін. Ягоны візіт запланаваны на 19-20 траўня. Пра гэта паведаміла інфармацыйнае агенцтва ТАСС. Плануецца абмеркаванне двухбаковых стасункаў міжнародных праблемаў. Па выніках сустрэчы Крэмль анансаваў падпісанне супольнай заявы на найвышэйшым узроўні. Вяртаемся ў Беларусь. Барысаўскі «Батэ» – уладальнік футбольнага кубка краіны. Крыху больш за гадзіну таму бела-блакітныя на нацыянальным стадыёне ў фінальным двубоі толькі ў серыі пенальці перамаглі менскае «Дынама» і 6-й раз сталі уладальнікамі ганаровага трафею. Для адных гэта быў шанец адрадзіцца, для іншых пацвердзіць статус, каго лічылі фаварытам перад сустрэчай, а таксама эмоцыі фіналу ў нашым наступным матэрыяле. Упершыню за доўгі час у фінале Кубка Беларусі мы ўбачылі беларускага класіка. Магчыма, цяпер ужо няма таго шалёнага градусу супрацьстаяння, які быў 10 гадоў таму. Але прынцыповасць такой дуэлі нікуды не знікла. Гэта была сустрэча ўсё яшчэ самага тытулаванага клуба краіны і яго галоўнага антаганіста. Фаварытам беларускага класіка лічылася менскае «Дынама». Каманда Александра Шагойкі займае другі радок у чэмпіянаце. На перадматчавай прэс-канферэнцыі галоўны трэнер бела-блакітных паразважаў, што для яго значыць фінал Кубка. Матч жизни? Да нет, не сказал бы. Это борьба за трофей. Вот. И любой спортсмен, я и вот с ребятам все время говорю, любой спортсмен должен иметь здоровый эгоизм. Он обязан бороться за трофей, уметь бороться за трофей. Это один из матчей таких. У барысаўчан, вядома, ўсё не так вясёлкава ў чэмпіянаце. На дадзены момант жоўта-сіняя наогул размяшчаецца на 14-й пазіцыі турнірнай табліцы. Галоўны коуч каманды Артём Канцавы паразважаў пра дадатковую мотивацию на финал. Мы выйдем на матч, на этот как последний матч жизни. Вы знаете, мы хотим выиграть каждый матч. И у нас есть 24 футболиста обоймы, почему мы не можем их использовать? Если кто-то играет в чемпионате, кто-то играет в кубке.
Паводле арганізатараў, афіцыйная наведвальнасць матчу склала крыху больш за 21 тысячу чалавек. І гэта рэкорд для айчыннага клубнага футболу. У першым тайме лік адкрылі дынамаўцы. Вызначыўся Артём Сакалоўскі. Пасля перапынку намаганнямі Кірыла Апанасевіча Батэ лічбы на табло зраўняў. Нічыя 1-1 пасля двух таймаў і сустрэча перацякла ў дадатковыя 30 хвілінаў. Яны не прынеслі поспеху ніводнай з камандаў. Далей была серыя пенальці, у якой удача была на баку барысаўцаў. Упершыню з 2021 года ганаровы трафей заваёўвае Батэ, а разам з ім і пуцёўку на еўракубкі. Жоўта-сінія будуць прадстаўляць нашу краіну ў лізе канферэнцыяў. Павел Алейнікаў, Андрей Сульжыц, Белсат. Музеі, што аб'ядноўваюць падзелены свет. Гэткі дэвіз сёлетняй ночы музею Беларусі. Да міжнароднай акцыі далучацца звыш 100 культурніцкіх установаў нашай краіны. Якія цікавыя выставы, канцэрты і імпрэзы варта наведаць увечары ў суботу і нядзелю ў нашым наступным матэрыяле. Найбольш маштабную праграму ў ноч музеяў традыцыйна прапаноўвае Менск. Сярод асноўных пляцовак гораду нацыянальны мастацкі музей. Сёлета там падрыхтавалі праграму, прысвечаную сіняму колеру. Лайфхак. Наведнікі, якія прыйдуць у сінім капелюшы ці сінім мятлікам, атрымаюць зніжку на квіткі. Музей гісторыі Менску падрыхтаваў праграму «Шлях героя». Квест ахопіць адразу 3 пляцоўкі, а прызам для пераможцаў стане рамантычнае спатканне пад дахамі начной сталіцы. Паразмаўляць пра эратызм у карцінах прапануюць у Нацыянальным цэнтры сучасных мастацтваў, а ў літаратурным музеі Богдановича пройдуць спектаклі для маленькіх. Вялікі тэатр Беларусі правядзе начны камерны канцэрт «Цені адлюстраванняў». Не менш разнастайнай будзе і праграма ночы музеяў у іншых гарадах краіны. У горадні ноч музеяў прысвецяць Шекспіру з квестамі, майстар-класамі і лекцыямі пра міфічных істотаў. У Полацку можна будзе пабачыць, як нараджалася беларускае кнігадрукаванне і нават паспрабаваць пісаць пяром. А ў Сафійскім саборы загучыць электронная музыка ў праграме «Адценні вечнасці». Магілёў запрашае на гістарычныя квесты і кінахроніку, а Гомель на вялікае арт-падарожжа праз беларускую культуру, музыку і сучаснае мастацтва. У парку гісторыі Сула зладзяць інтэрактыўную вандроўку «Паляванне на цмока». У Нясвіжскім палацы наведнікі будуць разгадваць таямніцы старажытнага архіву, шукаць зніклыя лісты і сустракацца з антычнымі персанажамі. А Мірскі замак запросіць наведнікаў перанесціся ў эпоху сярэднявечча і рэнесансу. Пазнаёміцца з поўным раскладам імпрэзаў можна на старонцы беларускай ночы музеяў. Частка імпрэзаў бясплатная, на некаторыя лепш набыць квіткі заранёў. Міжнародная акцыя «Ноч музеяў» праводзіцца з 2005 году і аб'ядноўвае цяпер тысячы еўрапейскіх культурніцкіх аб'ектаў. Яе мэта – паказаць патэнцыял сучасных музеяў, прыцягнуць у іх моладзь. Далучыліся да акцыі сёлета і беларускія культурніцкія ініцыятывы ў выгнанні. Гэтак у Варшаўскім музеі вольнай Беларусі наведнікаў чакае вандроўка ў свет гісторыі і гукаў беларускай дуды. Мы прадстаўляем беларускі музей і ўвогуле беларускую прастору у складзе афіцыйнай праграмы Варшаўскай ночы музеяў. Такая падзея упершыню. Мы вельмі ўсцешаныя, што гэта атрымалася. Вось у нас вялікі праект, які падтрымаў горад Варшава. Музыка Яўген Барышнікаў правядзе экскурсіі па экспазіцыі, а ўначы гасцей выставы чакае сапраўдны дударскі опен-эйр. Александр Баразенко, Белсат. Застаемся ў тэме культуры. Менш як праз 3 гадзіны ў сталіцы Аўстрыі, Вене, распачнецца фінал юбілейнага
70-го конкурсу песні Еўрабачання. За крыштальны мікрафон пазмагаюцца прадстаўнікі 25 краінаў. Да 20 пераможцаў двух паўфіналаў далучацца прадстаўнік краіны-гаспадыні і выканаўцы з Вялікай Брытаніі, Італіі, Францыі і Нямецчыны. Гэтыя краіны штогод трапляюць у фінал аўтаматычна. Паводле букмекераў, абсалютныя фаварыты сёлетняга Еўрабачання сусветна вядомая скрыпачка Лінда Лампеніус і спявак Пете Паркенен з Фінляндыі. Высока каціруюць букмекеры таксама прадстаўніцу Аўстраліі Делту Гудре, грэцкага выканаўцу Акіласа і спевака з Ізраілю Наома Бетана. Шанец трапіць у дзесятку маюць прадстаўніца Украіны Лелека і Сатошы з Малдовы. Беларусь адхіленая ад конкурсу з 2021 года, а таму нацыянальнай тэлетрансляцыі не будзе. Аднак паглядзець шоу беларусы могуць на платформе Еўрапейскага вяшчальнага саюзу або на афіцыйным YouTube-канале Еўрабачання а 22-й паводле менскага часу. На гэтым у нас усё. Больше навінаў у нашых соцсетках і на старонцы Белсат.ру. Развітаюся з вами і запрашаю ўжо заўтра ў жывы эфір. Разам падвядзем вынікі гэтага тыдня у выніковай студыі Белсат.